прыгодаў. Еўрарадыё. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Месяц таму у Палаце прадстаўнікоў праходзіў круглы стол на тэму юрыдычныя аспекты заканадаўства па-беларуску. Шмат юрыстаў, прадстаўнікоў розных міністэрстваў там і юстыцыі і гэтак далей цэнтра заканадаўства выступалі. Калі коротка, то вынік быў такі: ніякіх юрыдычных перашкодаў для таго, каб законапраекты дэпутаты прымалі, як мінімум адразу на двух мовах, па-беларуску і па-руску, няма. Можаце, маўляў, хоць з заўтрашняга дня пачынаць і прымаць законы па-беларуску. Тым не менш, да гэтага часу нічога не змянілася. Чаму? Мы зараз і абмяркуем з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў, старшынёй таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны, сябрам камісіі па адукацыі, навуцы і культуры Аленай Анісім. Добрый дзень, спадарыня Алена. Добрый дзень. Спадарыня Алена, але я пачну, можа быць, нашу размову з іншага свайго такога назірання ў якасці парламенцкага корэспандэнта. Калі я не памыляюся, толькі 2 са 110 дэпутатаў парламенту гавораць заўсёды па-беларуску. Практычна заўсёды. Адзін, можа, часам дапускае выказванне і па-руску, у залежнасці ад таго, з кім ён там ідзе і як выступае. Але я заўсёды і выключна выступаю толькі па-беларуску. Так, вот спадарыня Алена Анісім, якая ў нас зараз знаходзіцца ў студыі, і яшчэ старшыня камісіі па культуры, навуцы і адукацыі Ігар Марзалюк. Можна па-рознаму ставіцца да спадара Марзалюка, тым не менш не адняць таго, што ён паўсюль стараецца і яго атрымліваецца гаварыць па-беларуску. Але астатнія, пра што гэта сведчыць? Перш за ўсё, сведчыць гэта пра тое, што людзі ў побыце не карыстаюцца беларускай мовай, але калі, напрыклад, бываюць некаторыя абмеркаванні законаў, то той з дэпутатаў ужо гатовы, калі ён падрыхтаваны і мае такую, скажам, задачу, то могуць выступаць і па-беларуску. Так, сапраўды, вот у нас быў у гасцях старшыня камісіі па міжнародных справах спадар Валерый Варанецкі, і ён без праблем 3 часткі нашага жывога эфіра адказваў, размаўляў з намі па-беларуску. Тым не менш, круглы стол прыйшоў да высновы, гэта пацвердзіў і былы старшыня Канстытуцыйнага суда Рыгор Васілевіч, што ніякіх перашкодаў юрыдычных, прынамсі, для таго, каб законы прымаліся па-беларуску і па-руску, няма. Тым не менш, вы выступілі з прапановай. Давайте так і будзем рабіць. І што мы мелі? Як прагаласавалі дэпутаты на вашу прапанову? Пакуль што галасавання як такавога не было. Круглы стол ён падразумеваў толькі як абмеркаванне праблемы і магчымыя нейкія высновы і прапановы, якія не з'яўляюцца там абавязковымі і так далей. Што далей? Шчыра кажучы, нейкая такая крышку тупіковая сітуацыя. І таму, чаму тупіковая, патлумачу. Бо з аднаго боку, нібыта трэба ўносіць у рэгламент Палаты прадстаўнікоў, значыць, трэба ўносіць змены ў закон аб нацыянальным сходзе, значыць, трэба зачапіць закон аб мовах і так далей і таму падобнае. І атрымліваецца тупіковая у тым сэнсе, што тут незразумела, а якім жа шляхам пайсці, каб ўсё ж такі тыя законы, якія ўжо сёння маюць версію на беларускай і на рускай мове, каб яны адразу маглі прыняцца. Вось у чым тупіковасць сітуацыі. І таму падчас нядаўняга выступу кіраўніка краіны ў Палаце прадстаўнікоў я гэтае пытанне паспрабавала падштурхнуць і павярнуць яго іншым бокам. Так, я памятаю, што падчас аднаго з
апошніх пасяджэнняў палаты прадстаўнікоў вы выступілі з прапановай унесці змены адпаведныя ў рэгламент, каб не было ўжо такіх вот бюракратычных перашкодаў працаваць і прымаць законы па-беларуску. І вот я і гэта меў на ўвазе, рэакцыя вашых калег. Значыць, рэакцыя старшыні камісіі па дзяржаўным будаўніцтве Цуприка быў адказ наступны, што значыць трэба адначасова ўносіць змены вось у рэгламент, у закон аб нацыянальным сходзе, у закон аб мовах і гэтак далей. Таму я называю, што гэта шлях дастаткова тупіковы, таму што гэта працягласць за гэты час, тое, у чым я зацікаўлена, напрыклад, да, і тое, што прагучала год назад, што гэта магчыма было б прыняць. Гэта была прапанова з цэнтра, по-моему, законодаўства і правовых даследаванняў, я іх часам блытаю. Значыць, што рыхтуецца закон аб нарматыўна-прававых актах, яго можна было б прыняць адразу на абедзвюх мовах. І таму я падключыла грамадскую ініцыятыву, гэта каля 100 чалавек, якія на сваёй платформе добраахвотна ўзяліся перакласці грамадзянскі кодекс, яны яго пераклалі. І я ў канцы жніўня месяца да іх звярнулася з просьбай перакласці закон аб нарматыўна-прававых актах на беларускую мову. І пасля я яго даслала і ў Міністэрства юстыцыі для азнаямлення у Цэнтр заканадаўства і прававых даследаванняў, спрабавала нават арганізаваць экспертызу таго, каб было відаць, што гэта якасны документ юрыдычны, падрыхтаваны на дзяржаўнай беларускай мове, няма ніякіх супярэчнасцей, і яго можна было б адначасова ўнесці на разгляд палаты прадстаўнікоў. Ну, я спадзяюся, вельмі спадзяюся, думаю, працую на то, што магчыма в апошні момант што-небудзь зменіцца, і гэты закон зможа паступіць у другім чытанні на разгляд і на зацвярджэнне палаты прадстаўнікоў. Ва ўсялякім разе я разумею, што патрэбен час, каб людзі асэнсавалі ідэю нейкую, да, каб яны прыйшлі да высновы, што гэтая ідэя цалкам ажыццяўляльная, ніякага пярэчання тут няма, таму буду працаваць вось над гэтым мэтанакіравана. У мяне узнікае такое адчуванне, ёсць ж у нас закон, да прыкладу, закон аб мовах. Калі нашы дэпутаты прымаюць 97% законапраектаў на расійскай мове і толькі там некалькі іх на беларускай мове, ці не парушаюць яны закон аб мовах? Ну, у законе аб мовах не сказано там 50 на 50. Перш за ўсё я сказала бы, што парушэнне ідзе ад вынікаў таго сумна вядомага рэферэндума 1995 года, у якім было напісана аб роўным статусе моў. Вось гэта ёсць парушэнне, таму што роўнага статусу у нас няма ні ў чым. Ні ў адукацыі, ні ў інфармацыйнай прасторы, ні ў заканадаўстве, нідзе. Вось гэта ёсць парушэнне вынікаў нават таго рэферэндума, пра які мы, як кажуць, маем не вельмі добрыя нашы, не тое што ўяўленні, а нашае ўспрыняцце, таму што з яго пачаўся наступ на беларушчыну, а я яшчэ зазначыла і на далейшыя, на большыя свабоды і на пагаршэнне жыцця. Ну да, тым не менш, вот я адмыслова знайшоў зараз інфармацыю, я прысутнічаў на тым круглым стале, і прадстаўніца парталу інфармацыйна-прававога парталу «Права.бай», дзе друкуюцца ўсе законы, якія прыняты, і нарматыўна-прававыя акты, шчыра прызналася, што ў 2017 годзе на партале «Права.бай» па-беларуску быў апублікаваны толькі адзін закон. Вот ці не падаецца вам, што ўсё ж такі перагібы вот ёсць нейкія не ў той бок? Безумоўна, перагібы ёсць парушэнне заканадаўства і, скажем, недацягванне нашай краіны да прававой у тым сэнсе, што маючы дзве дзяржаўныя мовы, мы нічога не робім для таго, каб яго рэальна забяспечыць гэты статус па ўсіх сферах, у першую чаргу ў заканадаўстве. І таму вось
я і шукаю магчымасці, якім чынам, як паўплываць на сітуацыю. Бо, па-першае, я задавала пытанне напрыканцы года нашаму Савету міністраў, колькі законапраектаў на 2018 год падрыхтавана на беларускай мове. Аказалася ніводнага. І такая тэндэнцыя будзе відавочна працягвацца, калі мы не будзем гэтую сітуацыю падштурхоўваць. З іншага боку, у нас ёсць афіцыйны адказ Міністэрства адукацыі пра тое, што кодэкс аб адукацыі будзе падрыхтаваны на абедзвюх дзяржаўных мовах. Пытанне ў тым, дык як яго тады прымаць? Бо не пытанне падрыхтаваць, напрыклад, законапраект адразу на абедзвюх дзяржаўных мовах. Мы можам недзе дапамагчы міністэрству, якое не спраўляецца, там не мае ў сваёй структуры людзей, якія валодаюць беларускай мовай. Мы можам прыцягнуць грамадскасць. Адным словам, все мы можам арганізаваць. Пытанне ў тым, каб гэта працавала. І таму вось я і звярнула ўвагу на найвышэйшую палітычную волю. Магчыма, толькі гэтага не хапае, і тады ўвесь механізм запрацуе. Можа, не хапае крыху іншага жадання ў саміх дэпутатаў, неяк так, я не ведаю, працаваць на матчынай мове. Але ў такім выпадку просто удакладніць. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў атрымлівае заробак. То есть працуе, атрымліваецца ён дзяржаўны служачы. Ёсць закон аб дзяржаўных служачых. Адпаведна з гэтым законам усе дзяржаўныя служачы павінны валодаць роўна як рускай, так і беларускай мовай. Яны парушаюць закон, не валодаючы мовай, ці валодаючы мовай, што ім перашкаджае пачаць працаваць з беларускамоўнымі тэкстамі? Зміцер, тут пытанне ідзе працэдуры. Не столькі жадання ці там нежадання дэпутатаў, так? Калі дэпутатам прынясуць ці там перад вачыма дашлюць два варыянты на рускай і на беларускай мове законапраектаў, хтосьці будзе чытаць на рускай мове, каму бліжэй, хтосьці на беларускай мове, а галасаваць яны будуць, як бы я гэта бачыла, у другім, хай сабе не ў першым чытанні, у другім чытанні, значыць, за один законапраект у двух версіях на дзяржаўнай беларускай мове і на рускай мове. І таму тут не столькі можа быць іх жаданне галасаваць ці не галасаваць за законапраект менавіта на беларускай мове, колькі сама працэдура. Да гэтага часу не было прэцэдэнта, каб адразу прымаўся хоць адзін законапраект на абедзвюх дзяржаўных мовах. Вось гэта першая прычына, што гэтага не было. Калі гэта зрабіць адзін раз, то, я думаю, далей можна было б рухацца больш паспяхова. Мяне крыху па праўдзе здзівіў аргумент, калі ўжо у праціўнікаў от гэтай ідэі скончыліся аргументы, ім ўсё ж такі давялі, што юрыдычных ніякіх перашкод няма, яны сказалі, што перакладаць потым на беларускую мову законапраекты ўсе вельмі дорага, няма грошай. Вот на ваш погляд, это аргумент ці не? Канешне, гэта не аргумент. Давайце паглядзім на тое, што робіцца ў нашай краіне, колькі розных такіх негатыўных момантаў адносна карупцыі, небюджэтна расходавання сродкаў. Сродкі можна знайсці, асабліва маючы на ўвазе, што сёння тэхнічна вельмі проста гэтыя рэчы рабіць. Пытанне толькі ў тым, каб на канчатковым этапе мець якасны прадукт. Гэта не будзе каштаваць дорага. Все можна арганізаваць, калі захацець. Мне спадабалася прапанова нашага вядомага мовазнаўцы Александра Лукашанца, які сказаў: давайте ўсё па-беларуску рабіць ще законапраекты і паглядзім, як хутка знойдуцца грошы, каб перакласці гэта ўсё на рускую мову. Так, гэта абсалютна нармальны аргумент. Першая мова дзяржаўная, беларуская мова тытульнай нацыі. Якія праблемы? Але тут ёсць такі падтэкст, што вот калі на нешта вот на рускай зрабіць, то грошы знойдуцца хутка, а вот на беларускае чамусьці не знаходзіцца грошай. Ну, таму што беларуская мова не з'яўляецца прыярытэтнай ва ўнутранай дзяржаўнай палітыцы. І гэта трэба мяняць. І пра гэта я таксама агучвала гэтае пытанне статусу дзяржаўнай беларускай мовы падчас паслання кіраўніка краіны ў Палаце прадстаўнікоў.
Мы перервемся на невеличкую паузу. З нами депутат Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім. Зміцер Лукашук працуе для вас у студыі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Пра працу дэпутатаў па-беларуску і ўвогуле пра навучанне па-беларуску пагаворым у другой частцы нашай праграмы. Не адыходзьце далёка. Уключыся ў час. Еўрарадыё. Кожны вечар новы бераг, кожную раніцу вайна, ланцужком аблокаў шэраг, прыглядзіся зноў яна. Ты забыўся і успомніў, ты успомніў і забыўся, вецер на яе далонях. Хлопец, як ты памыліўся, яна дапаможа табе. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. 15:20. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткі інфармацыйны выпуск навінаў. Сёння раніцай беларускія памежнікі знялі з цягніка мінскі ў намесніка старшыні партыі БНФ Юрыя Лукашевіча. Палітык ехаў на беларуска-украінскую канферэнцыю. Падчас пашпартнага кантролю Лукашевічу абвесцілі, што яму забаронены выезд. Вусна памежнікі зазначылі, што ў Лукашевіча ёсць праблемы з Белдзяржуніверсітэтам. У весну мінулага года Лукашевіча адлічылі з гістарычнага факультэта за 2 атрыманыя вымовы. Як паведаміла Еўрарадыё крыніца ў бухгалтэрыі БДУ, запазычанасць у хлопца сапраўды ёсць. Сам Лукашевіч сцвярджае пра палітычныя прычыны адлічэння. Ён удзельнічаў у абароне курапатаў. Актывіст судзіўся за аднаўленне, але прайграў. Неўзабаве распачнецца чарговае слуханне ў судзе з гэтай нагодай. Лукашевіч мяркуе, што тады і дазнаецца падрабязнасці пра запазычанасць перад універсітэтам. Беларусі патрэбныя прадпрыемствы, якія жывуць без пастаяннага падсілкоўвання з дзяржбюджэта. Пра гэта Александр Лукашенко заявіў сёння на нарадзе па рашэнні актуальных пытанняў сацыяльна-эканамічнага развіцця. Таксама Лукашенко запатрабаваў, каб прэм'ер-міністр забяспечыў рост заробкаў. Сёлета ва ўстановы вышэйшай адукацыі плануецца прыняць 54,5 тысячы студэнтаў. Ва ўстановы профтэхадукацыі мяркуецца прыняць каля 31 тысячы навучэнцаў. Такія лічбы назваў першы намеснік міністра адукацыі Вадзім Богуш. Прымаць дакументы ад абітурыентаў сёлета будзе 51 вышэйшая навучальная установа. Больш інфармацыі запрашаем чытаць, слухаць і глядзець на еўрарадыё.фм. Заставайцеся разам з намі. Рухайся з намі. Еўрарадыё. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мой сённяшні госць – старшыня таварыства беларускай мовы, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім. І мы з ёй абмяркоўваем пытанне, чаму ж народныя абраннікі неяк не атрымліваюцца ў іх пачаць працаваць і прымаць законы на беларускай мове. Ёсць, вот як сказала ўжо папярэдняя спадарыня Алена, такія бюракратычна-тэхнічныя перашкоды ў выглядзе рэгламента. Так як жа ж яго ўсё ж такі змяніць, гэты рэгламент, каб ўсё ж такі дамагчыся нечага? Ну, я думаю, перш за ўсё, трэба, відаць, прасоўваць, я ўжо падавала такую ідэю, каб змяніць артыкул у рэгламенце, у якім напісана, што законопроект падаецца на беларускай і або рускай мове, зняць або і так далей. На што мне было сказано, што это чапляе там іншыя законы і так далей і таму падобнае. А з іншага боку ёсць працэдура, мне падаецца, іншая. Калі адразу
законапраект паступае ў першым чытанні, напрыклад, версія на беларускай мове, ну і, калі трэба, паралельна на рускай мове. Вось гэта самы такі шлях, якім варта ісці. Пытанне ўсё ў тым, што не хочуць распрацоўшчыкі законаў, а, як правіла, большасць з іх это міністэрствы профільныя, так, савет міністраў, часам адміністрацыі прэзідэнта, безумоўна, цэнтр заканадаўства і прававых даследаванняў, які выступае ініцыятарам розных законапраектаў. Яны не хочуць рабіць гэта адразу на дзвюх мовах. А не хочуць яны гэтага рабіць, таму што у належнай ступені не валодаюць беларускай мовай. І тут я прыгадываю словы, сказаныя падчас гэтага круглага стола былым старшынёй Канстытуцыйнага суда і былым генпракурорам Рыгорам Васілевічам, які сказаў, што трэба ўвесці іспыты для чыноўнікаў, якія прэтэндуюць на кіруючыя нейкія пасады, прычым там не толькі на пасаду міністра ці намесніка міністра, але ўвогуле на пасаду у якім-небудзь міністэрстве. Будуць у міністэрстве пасля такога іспыта працаваць людзі, якія добра валодаюць абодвума мовамі, не будзе праблемы, каб законапраект ім распрацаваць. Тут, ведаеце, Зміцер, шмат за што можна зачапіць, як кажуць. Тут жа можна перайсці да нашага міністэрства адукацыі, якое нават не здольнае забяспечыць дастатковае валоданне беларускай мовы ў педагагічнай сферы для выхавацелек садкоў, для настаўнікаў розных прадметаў. І таму, як кажуць, адно за адно чапляецца. І я бачу праблему яшчэ ў чыста чалавечым такім псіхалагічным, так, ключы. Людзі вельмі рэдка, асабліва беларусы, хочуць недзе нешта змяняць у сабе, так? Вельмі мала хочуць расці над сабой і удасканальвацца. Неяк так атрымліваецца, што вось займеў пасаду, ну і добра. Вось яшчэ лепей, калі на цябе корміць і па мінімуму чаго-небудзь рабіць. Вось менавіта гэты фактар, ён паўсюль спрацоўвае. І чаму людзі скардзяцца на ўладу? Бо улада мала што хоча чыноўнікі рабіць для людзей. Яны неяк усё болей стараюцца для сябе, для сістэмы, менш адказнасці, менш нейкіх рашэнняў, якія патрабуюць далейшых крокаў. Вось гэта тое, што сёння губіць нашу краіну, па вялікім рахунку. Калі ўжо закранулі тэму адукацыі, то сапраўды, вот учора у мяне ў гасцях быў грамадскі дзеяч, вядомы дызайнер Вадзім Пракопчык, які расказваў пра спробы групы бацькоў, беларускамоўных бацькоў, дамагчыся ад Міністэрства адукацыі, каб яно выканала сваю абавязкі, тое, што мы аплочваем сваімі падаткамі і забяспечыла нашых дзяцей беларускамоўнымі садкамі, беларускамоўнымі школамі. Нам шмат абяцаюць. І абяцаюць вось Пракопчыку і яго паплечнікам. Абяцалі мне намеснік міністра адукацыі Сідарэнка, якой я падчас прамой лініі тэлефанаваў, тоже расказвала, што няма ніякіх праблем, мы тут робім шмат чаго. На самой справе, вот давайте скажем шчыра, Міністэрства адукацыі на самой справе нешта робіць у гэтым накірунку, не атрымліваецца, но яно там пот прыцірае са лба і робіць, ці гэта забалтыванне праблемы? Зміцер, мы па-рознаму глядзім, відаць, вы, я, нашыя бацькі на праблему адукацыі, чым чыноўнікі з Міністэрства адукацыі. Гэтак жа, як, напэўна, міністр транспарту глядзіць зусім іначай на праблему забеспячэння транспарту, чым шараговы грамадзянін, які жыве ў аграгарадку і не мае штодзённага забеспячэння транспартнага з раённым цэнтрам, шчыра кажучы. Вось. Таму што яны падыходзяць фармальна. Фармальна ёсць у нас садкі, а фактычна садкоў з беларускай мовай, адукацыі і выхавання няма, таму што там не забяспечаны ўвесь цыкл атрымання. Ад прыбіральшчыцы, заканчваючы загадчыцай дзіцячага садка. Безумоўна, яны павінны працаваць з беларускай мовай і тым самым забяспечваць увесь працэс. Тое самае ў школах з беларускай мовай навучання. Таму фармальна нешта прысутнічае,
А па сутнасці гэтага няма. Так вось у гэтым і праблема, у вялікім фармалізме, які апанаваў нашу краіну як павуцінне. І ён стрымлівае ўсё жывое, бо фармалізм гэта вельмі страшная рэч. Мне вот падаецца, ну, таким, я не ведаю, як это правильно сказать, пакараннем Божым, что самі чыноўнікі час ад часу трапляюць у павуцінне гэтага вот самімі імі сплеценага фармалізму. Я прыгадваю, падчас гэтага стола круглага высокі чыноўнік, намеснік начальніка ўпраўлення канстытуцыйнага і міжнароднага права Нацыянальнага цэнтра заканадаўства і прававых даследаванняў Мікалай Саванович з болем таким вот відавочным паскардзіўся, што яму даводзіцца сваё дзіцё кожны дзень праз увесь горад вазіць у дзіцячы садок з беларускай мовай навучання, таму што ў яго раёне беларускамоўнага дзіцячага садка няма. Так вот, калі чыноўнікі такое трапляюць, я, конечно, вельмі ўражаны, што ў нас ёсць на такой пасадзе беларускамоўны чыноўнік, але самі яны вот трапляюць у такую сітуацыю. І няўжо вот не могуць это павуцінне разадраць неякі, нешта пачаць рабіць? А разадраць яго можна толькі так, калі дзейнічаць, як зараз пачалі дзейнічаць бацькі. Гуртавацца, разам абмяркоўваць праблемы, вылучаць іх і патрабаваць канкрэтных дзеянняў ад канкрэтных чыноўнікаў канкрэтнай сітуацыі. Вось толькі такім чынам можна дамагчыся, бо калі адзін сам-насам з гэтай забюрократызаванай, зафармалізаванай сістэмай, ты нічога не можаш зрабіць. І ўрэшце рэшт у цябе апускаюцца рукі. Таму вось вельмі важна, каб бацькі гуртаваліся. Тады у іх ёсць аргументы супраць таго, што іх мала. Гэта ўжо не спрацоўвае. Ёсць патрэба ў грамадстве у беларускай мове, у адкрыцці садкоў, у адкрыцці школ. І вось калі гэты працэс увесь час будзе ісці і бацькі будуць абазначаць, і чым больш іх будзе, тым прасцей, я думаю, нам заўтра будзе рашаць гэтыя праблемы. Але ведаеце, вот часам здараюцца сітуацыі, калі я не магу сказаць, разабрацца, хто каго падманвае, хто каму хлусіць. Таму што я вот тэлефаную той же самай намесніцы міністра адукацыі Сідаренко і расказваю, вот, да прыкладу, у школе побач з маім домам нам сказалі так: хочаце вучыцца па-беларуску? Не праблема, абыдзіце бацькоў сваіх аднакласнікаў, угаварыце іх, каб стварыць клас і гэтак далей. Намеснік міністра мне кажа: гэта не так. Вы не павінны нешта рабіць, вам павінны у раённым аддзеле адукацыі вам прапанаваць альбо дапамагчы стварыць, каб яны самі знойдуць, ці вам прапанаваць, куды пайсці. Вот, кажуць адно, не далі як учора, ці сёння раніцай я чытаю допіс адной дзяўчыны, вельмі вядомай літаратаркі, не буду называць імя, потому што не ведаю там, ці наколькі публічны быў яе допіс, тым не менш, у дзіцячым садку ёй сказалі: назбірайце 10 чалавек, і мы адкрыем у нашым садку для вас групу, хоць на іўрыце, хоць на беларускай мове. І зноў сітуацыя: вы знайдзіце, і мы так і быць вам зробім. Так вот, хто каго падманвае? Міністры, міністраў ці нас, хто? Падманваюць, канешне, усе. Па той простай прычыне, што, безумоўна, бацькі не павінны бегаць і шукаць і дбаць пра напаўняльнасць групы. Пра гэта павінны дбаць чыноўнікі, павінны дбаць там загадчыца садка, бо, як сказана у заканадаўстве, заснавальнік вызначае мову навучання у той установе адукацыі, якая ёсць. Калі ёсць запіс, што гэта установа адукацыі з беларускай мовай навучання, значыць, далей яны павінны працаваць над тым і абвесціць, што гэтая установа працуе з беларускай мовы навучання. Калі ласка, запрашаем бацькі, прыходзьце, мы забяспечваем гэта ўсё. Для таго, каб зацікавіць і прыцягнуць большую увагу, павінны, значыць, папрацаваць і прарэкламаваць і паказаць свае перавагі. Гэта можа быць меншая колькасць дзяцей у групе, раз. Гэта могуць быць нейкія яшчэ цікавосткі, дадатковыя там нейкія заняткі і так далей. Вось
У гэтым сутнасць працы установы адукацыі, а не ў тым, каб бацькі ўсё рабілі, самі збіраліся, самі збіралі яшчэ грошы дадаткова, пасля дбалі пра нейкія прэміі для выхавацеляў там, і такім чынам і да таго падобнае. Это ўсё перавернута з ног на галаву. То есть атрымліваецца платная адукацыя. Безумоўна, платная, мала таго, дык бацькі яшчэ павінны і працаваць самі на тое, каб знайсці там ці грошы для розных там патрэбаў, да, і, як я кажу, і ўзнагародзіць выхавацелек, і падарункі падарыць, і так далей, і таму падобна. І выхаваўчы працэс яшчэ арганізаваць па-беларуску, бо і выхавацелькі гэтага не хочуць рабіць. Так вяртаемся до того пытання. Усё ж таки, што міністэрства не дапрацоўвае, ці нейкія раённыя аддзелы, там вот звычайныя цётачкі сядзяць, якім там не хочацца асабліва нічога рабіць, падманваюць міністэрства адукацыі і кажуць ім: ай, тут нікога і няма, ніхто не хоча. Не дапрацоўваюць усе. Ад самага ніжэйшага ўзроўню і заканчваючы самым вышэйшым узроўнем. Таму што пакуль не пачнуць вырашацца пытанні, вось так, як і ставяць у першамайскім раёне бацькі. Ёсць такое паняцце рознаўзроставыя групы. Ёсць дастатковая колькасць бацькоў, якія хочуць, каб іхнія дзеці менавіта на беларускай мове, незалежна ад узросту, але каб яны былі разам і выхоўваліся на беларускай мове. Што замінае адкрыць гэтыя групы? Час яшчэ ёсць. Чаму не паслухаць бацькоў? Гэта абсалютна не перачыць заканадаўству. І гэта будзе прыклад таго нармальнага вырашэння пытання. Іншая рэч, што, магчыма, чыноўнікі баяцца згуртаванасці бацькоў, баяцца таго, што яны умеюць ставіць пытанні і прымушаюць іх вырушыцца і рашаць гэтыя пытанні ў інтарэсах грамадзян. Ну так, дарэчы, вот прыгадваю яшчэ там словы Васілевіча, Рыгора Васілевіча. Дарэчы, хочу адразу зрабіць такі анонс. Былы старшыня Канстытуцыйнага суду і былы генпракурор Рыгор Васілевіч заўтра у пятніцу у эфіры Еўрарадыё о 14 гадзіне. Сачыце за нашымі эфірамі. Так вот, Рыгор Васілевіч, можа быць жартам, можа не жартам, але прапанаваў дэпутатам парламента адно пасяджэнне там, ці адну сесію праводзіць на беларускай мове выключна, другую на рускай, ну, каб было парытэт, каб не папракалі, што мы тут некага прыцісняем па моўнай прыкмеце і гэтак далей. Наколькі, на ваш погляд, гэта рэальна? Ну, гэта рэальна, калі прымець... Рэгламент гэта не парушыць? Я думаю, што гэта не парушыць рэгламент. Галоўнае, каб это старшыня палаты прадстаўнікоў Андрэйченка прыняў такое рашэнне, і цалкам магчыма. А ініцыянаваць такое вот можа дэпутат выступіць з прапановай? Ну, безумоўна, можа... Ёсць там такая, калі там разглядаюцца нейкія пытанні, там рознае, і выходзіць спадарыня Алена Анісім і кажа: наступнае пасяджэнне цалкам па-беларуску. Ну, ёсць і іншы варыянт. Напрыклад, пішу афіцыйна прапанову на імя старшыні палаты прадстаўнікоў, каб, напрыклад, паседжанне, умоўна кажучы, прымеркаванае там да Дня незалежнасці, ці яшчэ якой-небудзь такой даты правесці цалкам на беларускай мове. Дарэчы, вось Алесь Славінскі, как бы каментар ці пытанне да вашых слоў, калі вы кажаце, што кожны спрабуе перакласці нейкую там сваю працу на іншых людзей. Перш за ўсё, вот на нас, бацькоў, нейкія там чыноўнікі з аддзелаў адукацыі, перакласці гэтую працу. І ён кажа, што кожны пытаецца перакласці сваю працу на тых, хто і так усё аплочвае. Прычым з нашых падаткаў плацяцца гэтым чыноўнікам заробкі. Так. Так выглядае, так і ёсць па сутнасці. Вот нават не ведаю, вот, ці можна пытацца такое, як это ўсё змяніць, зламаць. Вы, конечно, сказалі, што трэба бацькам гуртавацца, аб'ядноўвацца, неяк там разам спрабаваць, але, можа быць, ёсць іншыя спосабы, як вот зламіць сістэму вот эту. Ну, сістэму можна зламаць, на што мяняць. Сістэму адукацыі, не будзем казаць пра ўсю сістэму. Ой, у сістэме адукацыі шмат праблем, і ёсць пэўныя у мяне ўжо як бы напрацоўкі і досвед, што змяняць, але я думаю, што гэта будзе тэмай для размовы далей.
Дзякуй вялікі. Алена Дзякуй. Анісім, старшыня таварыства беларускай мовы і дэпутат палаты прадстаўнікоў. Зміцер Лукашук з вами быў у студыі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Гуртуемся і, можа быць, ўсё ж такі пераможам. Я ўпэўнена ў гэтым. Дзякуй Будзем на вялікі. гэта працаваць. Дзякуй вялікі, слухайце Еўрарадыё. Яшчэ раз нагадаю, заўтра ў пятніцу о 14 гадзіне ў гасцях у Еўрарадыё былы старшыня Канстытуцыйнага суда і былы генпракурор Беларусі, а зараз дэкан факультэта канстытуцыйнага права юрыдычнага факультэта БДУ Рыгор Васілевіч. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euraradио.fm и euraradио.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Добрый день, 15